Здароўкі народ, на сувязі як заўсёды Белгеймінг. Буду сумленны, пакуль я раблю агляд з зусім супрацьлеглым зместам, я вырашыў крыху адцягнуцца і звярнуць увагу на, мабыць, самы знакаміты Military Time Killer. Гаворка, вядома ж, пра будучую Battlefield 6 і пра тое, што зрабіла гэтую серыю настолькі папулярнай, што пра яе ведаюць нават тыя, хто не гуляе ў шутары. Зараз на працягу некалькіх выходных праходзіць адкрыты бета-тэст, што і стала для мяне падставай пагрузіцца ў жахлівую, але захапляльную атмасферу сучаснага ваеннага канфлікту. Дарэчы, праз маю даволі старую сістэму я ледзьве не згубіў мацерынскую карту на сваім кампутары, на якім я раблю гэты агляд. Але я ведаю, дзеля чаго я рызыкую, таму чакаю на вашыя падабайкі і рэпосты. Загадзя велізарны дзякуй. Гісторыя серыі гульняў Battlefield пачынаецца ў 2002 годзе, калі шведская студыя DICE пад выдавецтвам Electronic Arts выпусціла Battlefield 1942. Сама гульня была заснаваная на рухавіку Refractor, узятага з коднейм Edge, гульні ад Refraction Games. Сама 1942 адрознівалася ад усяго, што было на рынку шутараў у тых часах. Гэта быў сапраўды незвычайны досвед. У асноўным шутары таго часу канцэнтраваліся на асабістых дасягнення гульца, нават калі гаворка ішла аб сеткавых баталіях. Галоўным новаўвядзеннем Battlefield была прысутнасць розных класаў: разведчык, штурмавік, антытанк, медык і інжынер. У кожнага быў свой функцыянал і задачы на полі бою, на падабенстве з ролямі з РПГ. Ты гуляеш за аднаго салдата, але твой поспех залежыць ад камандных дзеянняў. Апроч пяхоты ў гульні была і наземная тэхніка, і стацыянарныя прылады, і нават авіяцыя, і ўсё на адносна маштабных картах. Найбольшую папулярнасць набыў рэжым захоп, дзе каманды павінны былі захопліваць і абараняць свае пазіцыі, а не тупа знішаць варожых гульцоў. Гэтая гульня была асуджаная на поспех у сілу настолькі новага і эксклюзіўнага досведу той час. У сакавіку 2004 выйшаў самастойны дадатак пра В'етнам, які крыху асучасніў тэатр баявых дзеянняў і палепшыў графіку. Стала мацней адрознівацца зброя ваюючых бакоў, і да выбару каманды гульцы сталі падыходзіць больш старанна. Нешта змянілася і ў сістэме класаў. Антытанк ператварыўся ў цяжкага штурмавіка з кулямётамі, а медыка замяніў звычайны штурмавік, якога надзялілі здольнасцю лячыць саюзнікаў. У цэлым гэта быў выдатны прахадняк для разагравання новай аўдыторыі. У шматлікіх сэнсах знакавы Battlefield 2 выйшаў у 2005. DICE упершыню звярнуліся да тэмы сучаснай вайны, ад якой не адступаюць да гэтага часу. У якасці тэатра баявых дзеянняў распрацоўшчыкі абралі кропкавыя канфлікты ў ЗША, Кітаі і на Блізкім Усходзе. А ўсяго ў вайне ўдзельнічалі 4 фракцыі: ЗША, Еўразвяз, Кітай і выдуманая блізкаўсходняя кааліцыя, і дададзеная ў дадатку Special Forces Расія. Распрацоўшчыкі вярнуліся да формулы 5 класаў. На полі бою высвятлялі адносіны штурмавік, медык, антытанк, клас падтрымкі, інжынер і снайпер. Але яшчэ з'явіўся адмысловы камандзірскі рэжым. Адзін з гульцоў утрымліваў доступ да тактычнай карты мясцовасці і мог кіраваць усёй аперацыяй, выведваць мясцовасць беспілотнікамі, скідаць боепрыпасы для байцоў, наносіць артудары і аддаваць загады лідарам атрадаў. На кансолях гульня выйшла ў тым жа годзе пад назвай Modern Combat. У 2006 была выпушчана эксперыментальная Battlefield 2142, адпаведна пра недалёкую будучыню з ноткамі кіберпанку і вялікімі мехамі. З новага і крутога гэта рэжым Тытан, у сутнасці той жа захоп, але нашмат большы. Трэба было спачатку захапіць базу з ракетамі, потым прабіць пролом у добра абароненай базе Тытан, якая перамяшалася па карце, а затым падняцца на карабель і знішчыць яго ядро. У 2008 выйшла адна з самых яркіх і запамінальных частак франшызы, але на гэты раз у фармаце спін-оффа. Bad Company, акрамя кансольнай эксклюзіўнасці і новага рухавіка Frostbite, запомнілася трохі вар'яцкім сюжэтам пра тую самую дрэнную кампанію, якая ўяўляла сабой атрад салдат, якія выконвалі небяспечную місію, звязаную са скрадзеным золатам пасярод канфлікту паміж ЗША і Расіяй. Frostbite увозіў вельмі рэалістычную графіку і фізічную мадэль,
мадэль, у тым ліку і разбурэнняў. Пры жаданні ўсё можна было зраўняць з зямлёй. Мультыплеер у гульні адрозніваўся відовішчнасцю і новым рэжымам ліхаманкі, які ў наступстве ператварыўся на штурм. Гэта той самы, дзе каманды падзяляюцца на тую, што атакуе, і тую, што абараняецца. Першыя павінны дайсці да галоўнай базы, захапіўшы ўсе пункты на шляху да яе за адпаведны час, а ў другія павінны відавочна яе абараніць. Яшчэ адным, але крыху больш сціплым кансольным эксклюзівам стала 1943, якая выйшла ў 2009. Як нескладана здагадацца, гэта нешта накшталт рэмейку 42, толькі на новым рухавіку. Цікавей было далей. У 2010-м выйшаў працяг Bad Company. Усё гэта жа крута, з нядрэнным сюжэтам, які не быў моцна завязаны на прыквеле і выдатна глядзіцца самастойна. У Bad Company 2 DICE прыйшлі да той колькасці класаў, якое зараз называюць ідэальным. Штурмавік, інжынер, медык і разведчык прапісаліся ва ўсіх далейшых частках серыі. Сеткавых рэжымаў было ўжо 4, а вось гульцоў стала ўсяго 32. Затое з'явілася спецыялізацыя салдат і рэалістычны рэжым. Спецыялізацыя дазваляла выбіраць дадатковую магчымасць для свайго салдата, каб ён лепш адпавядаў вашаму стылю гульні. Так можна было, напрыклад, павялічыць хуткасць прыцэльвання, альбо дадаць гранат, альбо ўзмацніць аптэчку, альбо палепшыць бронекамізэльку. А рэалістычны рэжым прапанаваў адсутнасць на экране інтэрфейсу, адключэнне камеры, якая паказвае вашага забойцу, і памяшчэнне агульнага здароўя байца на 60% ад звычайнага ўзроўню. 2011 атрымаў прапіску ва ўспамінах кожнага геймера, і Battlefield там таксама ёсць. У гэтым годзе выйшла 3-я частка. Мабыць, самы амбіцыйны праект DICE у гісторыі серыі, які распрацоўваўся па розных дадзеных ад 5 да 7 гадоў. Battlefield 3 стаў першай сур'ёзнай прэтэнзіяй Electronic Arts на самавіты кавалак рынка сеткавых баевікоў, дзе раней упэўнена кіраваў Call of Duty ад Activision. Там быў літаральна вораг новаўвядзенняў, ад прасунутых тэхналогій анімацыі новай версіі рухавіка Frostbite да веб-партала Battlelog і прэміум падпіскі. DICE нават запазычылі ў EA Sports тэхналогію анімацыі ANT, якая раней ужывалася для ілюстравання рэалістычных рукаў байцоў у спартовых сімулятарах. Цяпер, натуральна, плаўна сталі рухацца і байцы Battlefield 3. Frostbite 2, на якім працуе гульня, выкарыстоўваў усе магчымасці DirectX 11 і 64-бітных працэсараў. Дарэчы, у гэтай версіі Frostbite адсутнічае падтрымка DirectX 9, і шматлікім карыстальнікам папулярную той час Windows XP прыйшлося прымусова абнаўляцца да больш актуальных OS. Укараненне веб-партала Battlelog, праз які запускалася гульня, таксама яркая веха ў гісторыі Battlefield. Пасля распрацоўшчыкі прызнаваліся, што не былі да канца ўпэўненыя ў гэтай ідэі. Гэты партал, гэта гульнявая сацыяльная сетка, праз якую прапанавалася і кіраваць гульнёй, і адсочваць статыстыку, і камунікаваць з сябрамі. А ў верасні 2012 года з'явіўся Battlefield 3 Premium, падпіска, якая давала ранні доступ да дапаўненняў, бонуснага зместу, прыярытэту ў чарзе на сервер і ўнутрагульнявых прадметаў. Адносная выгаднасць забяспечыла Battlefield 3 Premium папулярнасць. Неўзабаве DICE пахваліліся 3 мільёнамі падпісчыкаў. Акрамя таго, гульня змяшчала паўнавартасную адзіночную кампанію і набор кааператыўных місій, выкананне якіх давала доступ да эксклюзіўнай зброі ў сеткавай гульні. Але канвеернасць набірала абароты. Ужо ў 2014 годзе выйшла Battlefield 4. Пасля поспеху Battlefield 3 чаканні ад новага праекта былі вельмі высокімі, ды і самі распрацоўшчыкі падлівалі масла ў агонь, абяцаючы як мінімум паўтарыць поспех 3-й часткі. Адзіночная кампанія ў Battlefield 4 сапраўды была мацнейшай, персанажы сталі больш чалавечнымі і запамінальнымі, місіі набылі вялікую кінематаграфічнасць, а вось мультыплеер амаль цалкам перавандраваў з мінулай часткі. У ім трохі перапрацавалі ўзбраенне байцоў і вярнулі рэжым камандзіра з Battlefield 2. Нават Frostbite 3 не так ужо і моцна апярэджваў мінулую версію рухавіка. Але галоўнай бядой новага Battlefield сталі тэхнічныя праблемы. Гульцы пакутвалі ад багаў і недапрацовак, што на фоне гучных заяў DICE выглядала кепска. Дайшло нават да судовых разборак з Electronic Arts. З-за маштабнай рэкламнай кампаніі гучных заяў акцыі кампаніі значна выраслі, але з-за сырога стану гульні абвалілі
хваліліся, а калі незадаволеныя фундатары, то нічога добрага для студыі гэта не азначае. Многія лічылі гэты правал пачаткам канца серыі, але зрэшты на ацэнках прэсы і продажы гульні гэта моцна не адбілася. Да і з часам сітуацыя выправілася, а ўсе тэхнічныя праблемы былі ў выніку вырашаныя. Да 2015 года тэма сучаснага ваеннага канфлікту ў шутарах ужо паспела надакучыць. Выпускаць тое ж самае, але ў новай абгорцы было б вельмі дурным крокам. Менавіта тады была зроблена спроба смелага эксперыменту. Новая частка з назвай Hardline была аддадзеная на аутсорс Visceral Games, стваральнікам дылогіі Dead Space пры падтрымцы DICE. Серыя зноў вырашылася змяніць сеттынг, і на гэты раз тэматыкай гульні стала супрацьстаянне паліцейскіх і злачынцаў у сонечным Майамі. Адзіночная кампанія была падобная да тэлесерыялу пра акопаў, перастрэлкі і пагоні. Мультыплеер жа парадаваў некалькімі унікальнымі для серыі рэжымамі. Крадзеж прапановаў у кампаніі траіх саюзнікаў хавацца ад паліцыянтаў на аўтамабілях, адначасова адстрэльваючыся ад пераследавання. У рэжыме крывавыя грошы супрацьлеглым бакам неабходна было за час раунда перацягваць як мага больш наяўных грошаў на сваю базу. У аграбленні, як не складана здагадацца, бандыты павінны былі ўзламаць сховішча, абчысціць яго і дабрацца да месца эвакуацыі. Выратаванне патрабавала ад паліцыянтаў вызваліць закладнікаў, а па правілах высочвання паліцыя суправаджае віп-персону, якую трэба ліквідаваць бандытам. Прычым ахвярай кіруе адзін з гульцоў. Так, менавіта такі рэжым мы і бачылі ў новенькай Black Ops 6 ад студый канкурэнтаў. Сістэма прапампоўкі засталася на месцы, а вось разбуральнасць прыкметна аслабла ва ўгоду сеттынгу. Акрамя таго, з тэхнікі засталося толькі некалькі тыпаў аўтамабіляў, матацыклы і верталёты. Прэса і гульцы прынялі Hardline вельмі холадна. Многім не спадабалася новая стылістыка, меншы маштаб і платныя наборы з картамі. У 2016 выйшла моя любимая частка гульні. Я кажу, конечно, про Battlefield 1, але я постараюся быць аб'ектыўным. DICE вырашыліся зноў адправіцца ў мінулае, прычым далей, чым адважылася большасць стваральнікаў мілітары-шутараў, наўпрост на палі першай сусветнай. Адзіночная кампанія атрымалася, на мой погляд, вельмі ўдалай і уяўляла сабой некалькі гісторый салдат розных франтоў і родаў дзейнасці, што дадало разнастайнасці геймплею. Мультыплеер пасля Hardline вярнуўся да звыклага да серыі маштабу. На некаторых картах з'явіліся гэткія тытаны, дырыжабль або бронецягнік, якія прыходзілі на дапамогу баку, які прайграе бойку. Дадалі рэжым спецаперацыі. Матч быў разбіты на некалькі раундаў, падчас якіх атакуючая каманда павінна была адбіць пэўныя кантрольныя кропкі, а наступны раунд працягваўся на новай тэрыторыі. Больш не даводзілася падключацца да сервераў з дапамогай Battlelog. Зрабіць гэта можна было наўпрост з гульні. На поспеху Battlefield 1 адбіліся і ўдала абраны сеттынг, і прапрацаваная адзінкавая кампанія, і беражлівае стаўленне да ўсяго, за што гульцы полюбілі серыю Battlefield. Асабіста мяне зачапіла тое, што замест простага галівудскага баевіка пра герояў, якія адважна разбіраюцца з натоўпамі ворагаў, нам паказалі жах і трагедыю вайны на манер Valiant Hearts. Вакол кроў, бруд, акопы і руіны, і сотні, калі не тысячы зламаных жыццяў. Гукавую прастору, апроч чыста механічных крыніц, запаўняюць крыкі саюзных і не толькі салдат, прычым на розных мовах. У запале бітваў гульня часта выбівае з раўнавагі і прыўносіць такі канфуз, калі не зусім зразумела, адкуль ляціць, а галоўнае, куды рухацца, каб выйграць яшчэ хоць некалькі секунд да рэспаўна. У спалучэнні з неверагоднай графікай і добрай аптымізацыяй гэта генеруе па-сапраўднаму блокбастерную драму пра поле бою. У астатнім, як такой больш глобальнай мэты тут няма. Асобная сесія — гэта асобны загад на наступленне альбо абарону. Бакі раз-пораз рухаюць фронт на некую колькасць кіламетраў коштам вялізных страт, пры гэтым не надаючы дзеянні нейкім пафасным сэнсам. Для мяне гэта і стала вызначэннем для серыі Battlefield. Аднак яшчэ Battlefield 4 запусціла народную забаву — зваць кожную новую частку горшай у серыі і ўвогуле ейным канцом. У 2018 тренд працягнуўся з выхадам Battlefield 5, але пачаўся ён раней за рэліз, яшчэ на этапе трэйлераў. Гульня літаральна прарвала інфармацыйнае поле. Такой другую сусветную вайну вы яшчэ не бачылі. Баявыя пратэзы а-ля Metal Gear, байцы з дзіўнай уніформай, наогул не з таго часу і агульнае непаразуменне. Гэта быў натуральны цырк з канямі. Думайце, што гэта той таймлайн, у якім вялікія карпарацыі слухаюць меркаванне сваёй жа аўдыторыі, атрымаў
атрымаўшы ад свайго ж кам'юніці кучу, мякка кажучы, непахвальных водгукаў і лістоў, DICE направлялі гульню прама па ходзе справы, адначасна падкідваючы некаторыя элементы, а нешта цалкам прыбіраючы, альбо перарабляючы. Можна сказаць, што гульня перажыла некалькі трансфармацый. З першых кадраў сінглплеера гульня паказвае нам свой сур'ёзны настрой. Паміраюць салдаты ў розных канцах свету, змагаючыся супраць фашыстаў. Нам нават даюць пабываць у шкуры танкістаў і лётчыкаў нямецкай арміі. Рэжысёр ліха кідае гульца з адной бітвы ў іншую, дзе нам дэманструюць усе жахі вайны. Усё праходзіць пад пафасную музыку і эпічныя маналогі аб тым, што такое абавязак перад радзімай, важнасць абароны сваёй краіны і бессэнсоўнасці вайны, хаця тут я нават і згодзін. У цэлым гэты караценькі, але вельмі насычаны на падзеі эпізод выглядае і гуляецца добра. Ад яго нават магчыма атрымаць сваю порцыю канцэнтраванага задавальнення. Сюжэт у духу серыяла разбіты на 4 асобныя эпізоды. Кожны падае сюжэт пра ўзаемадзеянне некалькіх дзейных асоб. Схема прыкладна як і ў адзінцы, але на больш адкрытых прасторах і ў некаторых момантах са свабодай дзеянняў. У цэлым гэта можна назваць нядрэнным баевічком, але месцамі адчуваецца зацягнута, у асноўным за перасоўванняў па лакацыях. Але па ўзроўні рэжысуры гэта крыху не дацягвае да папярэдняй часткі. Мультыплеер у плане напаўнення не пацярпеў моцных змен. А вось што ў сеткавым рэжыме раззлавала абсалютна ўсіх, гэта сістэма манетызацыі са знакамітымі лутбоксамі і механікамі казіно. Калі шчыра, то лутбоксы былі яшчэ ў папярэдняй частцы, але там у гэтых самых лутбоксах можна было дастаць хіба што толькі скіны для зброі, што ў прынцыпе ніяк не ўплывае на ўспрыняцце гульні. Апроч зброі кастамізацыі падлягаюць і самі байцы. Дазваляецца змяняць ім пол, твары, элементы экіпіроўкі і гэтак далей. Гэта значыць, што рэчы, якія можна прадаць гульцам за дадатковы шэкель, узрасла. Цяпер для кастамізацыі трэба было займацца грындам, каб атрымаць і адкрыць чарговую скрыню і выпрабаваць поспех. Апроч гэтага шмат каго здзівіла наяўнасць вельмі яскравыя элементы экіпіроўкі з якімі-небудзь яскравымі візуальнымі эфектамі і наогул у сваёй стылістыцы, што ператварала поле бою ў тое, што было ў трэйлерах. Іранічна, што цяпер за тыя ж анімэ-скіны прынята лаяць канкурэнта батлы Call of Duty, у прыватнасці тыя, што выйшлі пазней. З прышпілаў можна яшчэ ўспомніць Battle Royale. Гэта асобны рэжым пад назвай Firestorm. Адзіны Battles Royale, у які я гуляў, гэта быў Fortnite. Ацаніць гэта я не магу, але спецыялісты гавораць, што ў пяцёрцы атрымалася не вельмі. Да прычын не самых лепшых адзнак, гэтак жа можна аднесці і заявы прадстаўнікоў студыі. Напрыклад, яшчэ да рэлізу прадзюсар гульні Александр Грондаль напісаў у Twitter, што каманда заўсёды будзе ставіць весялосць вышэй за аўтэнтычнасць. І каб пагасіць незадаволенасць аўдыторыі наяўнасцю фем-павесткі, галоўны крэатыўны дырэктар Electronic Arts Патрик Содерлунд сказаў: «Мы стаім за гэтую справу, таму што я думаю, што ў тых людзей, якія яе не разумеюць, ёсць два варыянты: альбо прыняць яе, альбо не купляць гульню. І мяне задавальняе і тое, і іншае. Мяне часам цікавіць, як такія людзі ўвогуле займаюць кіруючую пасаду ў геймдэве. Так ці інакш, нягледзячы на адносна нядрэнны стан гульні сёння, рэліз 5-й нумарной часткі можна сапраўды назваць вельмі няўдалым. Здавалася б, пасля чарады не самых лепшых рэлізаў трэба было нешта рабіць. І EA зрабілі. 2021 год. Тэмы сучасных канфліктаў ізноў у трэндзе, але публіку трэба было чымсьці здзіўляць. Таму было вырашана адправіцца ў вельмі недалёкую будучыню. Тады з свету бачу Battlefield 2042, новая і пакуль апошняя, горшая частка серыі. Падчас рэлізу гэтай гульні можна было ўбачыць зарыва ў небе. Гэта былі дакладна дупы фанатаў. І за што толькі не лаялі гэтую частку. Дасталася і фізіцы стральбы, і колькасць узбраення. Карты павялічыліся, колькасць гульцоў узрасла да 128, але з-за плоскага дызайну і вялікіх пустых прастор баі ў такіх маштабах ператвараліся ў месіва. Малая колькасць аб'ектаў і руйнаванне канструкцыі гэтак жа адчуваліся як крок назад. Дасталася і новай сістэме класаў. Іх замянілі на спецыялістаў ва ўгоду трэндам геройскіх сасіёнак. Акрамя іх гульня
гульня гэтак жа спрабуе пераймаць і новамодныя экстракшн рэжымы, дзе ты спачатку выжываеш на вялікай карце у духу Battles Royale, здабываеш лут і ўзбраення, а потым змагаешся за магчымасць атуліва эвакуавацца. Ізноў жа, у мяне не тое, каб шмат досведу падобным, але адзнакі ў рэжыму досыць халодныя. Падчас распрацоўкі пад нож трапіў і наратыў. У сутнасці яго няма. Мала таго, што канфлікт максімальна абязлічаны і неабгрунтаваны, калі не лічыць каросенькіх тлумашэнняў да карт на лот-скрынах. Калі верыць урыўкам у лора, свет стаіць на парозе горшай вайны ў гісторыі чалавецтва. Беспрэцэдэнтныя прыродныя катаклізмы пакінулі сотні тысяч людзей без прытулку. Паўсюль падаюць арбітальныя спадарожнікі. На двары ледзь не канец свету. У падобным сеттынгу можна рэалізаваць тону запамінальных лакацый і вывесці разбуральнасць асяроддзя на якасна новы ўзровень. Аднак крэатыўнага рэсурсу DICE хапіла толькі на штармы, якія даволі хутка прыядаюцца. Бакі умоўна абазначаны як ЗША і Расія. Пры гэтым спецыялісты адны на ўсіх і склад бакоў заўсёды аднолькавы. Падзяляць нас неабходна толькі па колеры агеньчыкаў, зялёны ці чырвоны. Гэта цалкам забівае наратыў у гульні і пахне адкрытай абыякавасцю. Але плюс у гэтым таксама ёсць. Хаця кастамізацыя зараз ёсць і нават ёсць некаторыя больш-менш яскравыя скіны на кшталт пазалочаных ствалоў, але збольшага дызайн экіпіроўкі можна лічыць суцэльным. І каб хоць неяк згладзіць куты, у гульні прадугледжаны рэжым Portal. У ім гульцы могуць самі ствараць свае серверы і налажваць некаторыя параметры. А самае цікавае, што ў гэтым рэжыме можна кіраваць фракцыямі з розных часавых эпох, якія адпавядаюць сваім часткам серыі. Для кожнай эпохі даюць па некалькі самых папулярных карт. Тым не менш, нягледзячы на ўсе змены, праблем у 2042 ўсё яшчэ дастаткова. Кантэнту па-ранейшаму мала. Для пачаткоўца гэтая гульня здольная падарыць прыкладна 80 альбо 100 гадзін займальнага гульнявога працэсу, пасля чаго яна хутчэй за ўсё надакучыць. Гэта вельмі мала для такіх гульняў, тым больш разлічаных на доўгі тэрмін жыцця, але тое, што гульня жывая ўжо на працягу 7 сезонаў, можна назваць цудам. І вось мы нарэшце падабраліся да свежай Battlefield 6. Пакуль аб гульні вядома не тое каб шмат. Асноўнае, што выклікае агульныя падзеі публікі на адраджэнне серыі і вяртанне ёй былой велічы, гэта кіраўніцтва праектам Вікам Зампелай. Хто такі Вік Зампела? Гэта чалавек, які ўнёс значны ўклад у развіццё Call of Duty, асноўнага канкурэнта Battlefield. Сюжэт зноў будзе развівацца вакол сучаснага канфлікту паміж ЗША і ЧВК. Гушыць, канешне, сіпла, але на мой погляд чакаць глыбокай драмы ад папкорнавага баевіка відавочна не варта. А вось што тычыцца мультыплеера, па дэманстрацыі геймплея і бета-тэстам выглядае вельмі крута. Па апошніх трендах гульнявой індустрыі Back to the Roots закрануў і батлу. Вось вам геймплей з трэцяй часткі. А вось шостай. І як бы знайдзіце розніцу. Відавочна, што графічная гульня ўжо далёка, але стылістычная гульня спрабуе зрабіць уражанне нашчадка класічнай серыі. Нават ёсць вось гэты крыху слабейшы піс-фільтр, як у сярэдзіне дзесятых. Маё шанаванне. Зноў вяртаюцца 4 звыклыя класы: штурмавік, інжынер, падтрымка і разведчык. На рэлізе будуць дасяжныя 2 варыянты гульні з класічнымі абмежаваннямі на зброю па класах і без іх. Першапачаткова фанаты былі незадаволеныя тым, што класы змогуць выкарыстоўваць любую зброю, нягледзячы на адмову ад сістэмы герояў з Battlefield 2042. Пасля крытыкі Electronic Arts дадала ў бету плейліст са звыклымі абмежаваннямі, і зараз стала ясна, абодва стылі гульні застануцца ў фінальнай версіі, незалежна ад папулярнасці. Гэта не тэст, дзе перамагае самы папулярны варыянт. Мы падтрымаем абодва, растлумачыў прадюсер DICE Дэвід Сёрланд. Акрамя старых рэжымаў, на 9 мапах у гульню завязуць і новы рэжым эскалацыя, дзе бітвы з часам перарастаюць у маштабнае пабоішча. З абяцанак у нас яшчэ ёсць новыя рэжымы пасля рэлізу. Павінны вярнуць таксама і рэжым Battlefield Portal. Я пагуляў у адкрытым бета-тэсце, і мне, як не самаму вялікаму аматару мілітары-шутараў, гульня здалася нядрэннай. Яна зноў крыху нагадвае тую самую Battlefield 1, дзе поле бітвы выглядае не пафасна, а жахліва, дзякуючы аўдыёвізуальным эфектам і разбуральнасці. Гульня відавочна працуе
працуе на апусканне ў атмасферу і робіць гэта, на мой погляд, больш чым добра. Падчас гульні няма адчування лепш, чым калі пасярод пекла цябе параненага адцягвае твой паплечнік, каб паставіць на ногі пад прыкрыццём сукамаднікаў. Ну хіба што яшчэ раскавыраць варожы танк ракетніцай, гэта таксама satisfaction, так бы мовіць. Увесь час вакол нешта адбываецца: выбухі, стрэлы, бойка ў небе над галавой, разбурэнні і гэтак далей. Майкл Бэй мусіць гэта ацаніць. Яшчэ магу сказаць, што гульня досыць сумленна ставіцца да гульца. Ты можаш мець вельмі прамыя рукі, дасведчанасць ды скіл, але калі твае супернікі гуляюць больш-менш як каманда, дзе адзін страляе, другі падае набой, а трэці лечыць, то твае шансы значна падаюць. Гульня дазваляе чуць сабе патрэбным і здольным пры любым узроўні. Не атрымліваецца трапна страляць са звычайнай зброі, не праблема, сядай у які-небудзь танк. Не атрымліваецца і так, паспрабуй сябе ў якасці кіроўцы верталёта і выконвай ролю маршруткі да гарачых кропах на мапе. Альбо абкалывай параненых стымулятарамі, за гэта таксама даюць узнагароды, а каманда скажа дзякуй. Карацей, адчуваецца вельмі гнутка і дазваляе знайсці ролю і задачы пад свае здольнасці. Ацаніць сюжэт, на жаль, можна будзе толькі пасля 10 кастрычніка, калі гульня ўжо выйдзе. Дарэчы, яшчэ адзін велізарны плюс у параўнанні з той жа Call of Duty: гульня не займае палову месца на кампутары і важыць будзе прыкладна ў межах 100 гигабайт, што сёння больш-менш залаты стандарт, што сведчыць аб дасканалай працы над аптымізацыяй. Ды ідзе гуля даволі неблага. На высокім пресеце 4060 адпрацоўвае годна. Адзіная праблема, з якой я сутыкнуўся, гэта Secure Boot, якога патрабуе новы антычыт гульні. Гэта такая налада ў BIOS, якая звычайна ўжо перадугледжана на новых прыладах. І калі вы дастаткова часта абнаўляеце сістэму і фарматаванне, то, верагодна, праблемаў не будзе. А калі вы такі сыч, як я, які трымае да апошняга, то канвертацыя ў іншыя тыпы фарматавання сістэмных раздзелаў, artificial intelligence, digital manufacturing, big data analysis, quantum communication. Прашыўка BIOS ці іншыя цыганскія фокусы могуць выйсці для вас блакітным экранам, але тут гэта хутчэй мая праблема. У любым выпадку гэты самы Secure Boot ужо даўно рэкамендуецца для працы большасці сучасных антычытоў. Як для той жа папярэдняй батлы, так і для якой-небудзь Fortnite. Трэба проста трымаць абсталяванне абноўленым. А пакуль я чакаю вашых каментароў. Цікава было б даведацца, ці ёсць у вас любімая частка ў гэтай франшызы. Усім вялікі дзякуй за прагляд і падтрымку. Дарэчы, падтрымліваць аўтара можна шклянкай кавы ці больш значнай падпіскай па спасылачках у апісанні, альбо па кодах на экране. Загадзя ўсім удзячны. Стаўце лайкі, падпісвайцеся і дзяліцеся гэтым відэа. Да сустрэчы неўзабаве.